Навести чистоту и порядок у лясных массивах. Такая задача республиканской акции «Чистый лес», якая стартуе в Беларусі 12 кастрычніка. Як яна пройдзе, хто і якім чынам можа далучыцца да добрай справы, раскажа Юрий Печор. Каля 1,5 мільёнаў гектараў лесу расце на тэрыторыі вобласці. У лясных масівах збіраюць ягады і грыбы, адпачываюць на пікніках. Толькі вось як выглядаюць яны пасля наведвання аматарамі лясных прагулак. За адказам на гэтае пытанне далёка хадзіць не прыходзіцца. Амаль кожнае месца адпачынку ў лясных масівах выглядае прыкладна так жа. І намаганні супрацоўнікаў прыродаахоўных служб у навядзенні парадку не заўсёды прыносяць станоўчы вынік. Пратаколы і штрафы не вырашаюць праблему. Ужо 5-й год у краіне праводзіцца акцыя «Чысты лес». На гэты раз толькі ў Брэсце раёне удзел у ёй возьмуць каля 500 чалавек. Прыкласці сілы ёсць дзе. Основная цель акции – это экологическая обстановка, санитарное состояние лесов. Ну и, естественно, привлечь внимание общественности, людей для того, чтобы как-то бережнее относились к лесу. Не только забруженность лясоў будзе ў поле зроку удзельнікаў акцыі, супрацоўнікаў лясгасаў, камітэта прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Гэта яшчэ прывядзенне лясных масіваў у парадак пасля стыхійных здарэнняў. Адным з такіх месцаў стане лес у Брэсцкім раёне, дзе недавно прайшла бура и повалила шмат дрэў. Это внимание людей к данной проблеме. То есть, чтобы возможно, чтобы сами люди, видя, что приходится делать, меньше мусорили и загрязняли лес. Принять удзел в акции «Чисты лес» можа кожны жадаючы. Записаться можно ў Брэсцкім лясгасе по нумары 48 45 18. Юрий Печор, Александр Севицкий, областные новины, Брэсцкі район.